Пасля таго, што кажа Лукашенко, сёння ён публічна заявіў, што паслаў на 3 літары амерыканцаў. Даслоўна відэа з заявай распаўсюдзіла ягоная прэс-служба. Таксама Лукашенко закрануў тэму вызвалення з турмы палітзняволенага журналіста і лідара польскай меншасці Анджэя Пачобута. У нас с поляками были контакты. Они просят там этих Почобутов, шпионов признают, они задержаны, отдайте. Мы им говорим, ну хорошо, там 2-3 человека наших есть. Возвращайте, произведем обмен. Тоже ж семьи там и так далее. Разведка была везде, она была, есть и будет. Я признаю это, уважаю. Ну хорошо, обменяем. Почобута хотите? Мы готовы пойти и на это. Ой, спасибо вам и прочее. Мы готовы с вами разговаривать. Это опять такая информация закрытая. Ну, коль уже зашел разговор, мы открываем пункты пропуска, еще чего-то. Вчера к ночи мне докладывают КГБ. Нет, они отступили от этой позиции в знак солидарности с Литвой за эти вот шарики. Я говорю, передайте им привет. Отступили, ну и мы отступили. Мы на паузу ставим. Когда созреете, приходите, будем с вами разговаривать. Мы, открою секрет, с американцами ведем переговоры. По-разному тяжело идут эти переговоры. Ну и буквально на следующий день, в этот же день, после ночи, когда эти шарики полетели, американцы месседж нам прислали, письмо, что белорусы виноваты, что это случилось, и власти, и Лукашенко должны немедленно извиниться перед Литвой, притом публично за это. Ну и же пошли нах и так далее. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, ужо зараз з'явіўся ў нашай студыі. Спадар Віталь, добрый вечар. Таксама Валер Карбалевич, палітычны аглядальнік радыё «Свабода» з намі на відэасувязі. Спадар Валер, вітаем вас. Добрый вечер. Спадар Віталь, шчыра кажучы, сёння вось з калегамі, калі слухалі тое, што казаў Лукашенко, нават разважалі, ці трэба тут клікаць палітычных аналітыкаў, ці нейкіх іншых спецыялістаў, каб гэта ўсё ацэньвалі. Але разам з тым, публічна выходзіць, хваліцца тым, што мацюкаў амерыканцаў, з якімі вядзе перамовы. Што гэта ўвогуле такое? Ну, в прынцыпе, сапраўды часта ўводзяць такі персаналізаваны аналіз. Не заўсёды гэта не патрэбна, бо часам здаецца, што сапраўды Лукашенко робіць лагічныя і дастаткова, ну, з пункту гледжання дыктатара, аўтарытарыя крокі, але часам ёсць уражанне, што проста адбываецца нейкі нервовы зрыв, пасля якога ён там падчыніць всё гэта іншымі заявамі. Вот такое ўражанне, што сённяшнія нейкія выказванні гэта явна нейкія такія дастаткова занадта эмацыйныя, якія, мне здаецца, не прынесуць яму карысці і не маюць всей папярэдняй, скажем, логікі. Калі ўсё шло до таго, што сапраўды будзе нейкая здзелка, як мінімум, з Польшай пра Пачобута. І я тут лішні раз скажу, што прагназаваў, што да 7 лістапада Пачобут будзе вызвалены, і ўсё да гэтага ішло. Польша явно ўжо збіралася адкрываць дадатковыя памежныя пераходы. Явно это не магло не адбыцца без таго, што ўжо была дадзена слова з боку Менска, што Пачобуты вызваляюць. І вось сам Лукашенко ўсё гэта прызнаў, што перамовы ішлі, што дамовілись, і вось штосьці сарвалася. Што сарвалася, мы дастаткова не можам сказаць дакладна. Мы можам вылучыць нейкія версіі. Версіі, што сапраўды настолькі вот гэты літоўскі крок вывел афіцыйны Менск, што ён паламаў всю гэтую, ну, скажем, схему. Может быть, вот этой провокации, скажем, нехта устроил, ну, неподуладны белорусов. Например, как некоторые заявляют, Россия устроила провокацию вот с этими, ну, контрабандистами, с этими зондами. Я так само в это мало верю, что уже Лукашенко зусім не контролюет, что пришли некие российцы запустили. Оно постоянно там запускается, и головне на той же меже литовской. Так само же нехта их прямая. Это ж, ну, альбо литовские громадяне. И коли Литва так нервово на все это реагует, хочется спытать, а чему вы там своих, как бы, не можете просто спыніць контрабандистов з вашего боку. Трошки гэтые литовские дзеянні мне выкликают, ну, скажем, такое здзіўленне з пункту гледжання того, что
польскі прыклад по закрыццю мяжой, які быў раней на некалькі тыдняў, ён уже паказаў не вельмі вялікую эфектыўнасць гэтага кроку. Што хоча дабіцца Літва гэтым закрыццём, я не зусім разумею. Пры гэтым сам Александр Лукашенко кажа, што гэта літоўцы з тэрыторыі Беларусі запускаюць кантрабандныя шары. Спадар Валер, ці вы пагадзіцеся з Віталіем Цыганковым наконт таго, што ж так разлавала Александра Лукашенко, маючы на ўвазе, канешне, вось закрыццё мяжы літоўскай? Ну, ягоныя сённяшнія заявы сведчаць пра тое, што у перамоўным працэсе паміж Менскам і Вашынгтонам здарыўся нейкі крызіс, я б сказаў так. Калі Лукашенко матам пасылае амерыканцаў, гэта трэба добра было яго вывесці. Сюжэт зразумелы. Літоўцы паскардзіліся амерыканцам, амерыканцы спрабавалі націснуць на Лукашенка, каб той ці то спыніў гэтыя зонды, ці каб выбачыўся, ці то і другое. Але тут цікава, як Лукашенка выкручваецца наконт усёй гэтай гісторыі з паветранымі шарамі. Спачатку быў тэзіс, гэта некая падстава абсурдная, прыдуманая. Потым прызнаў, што там 3 шарыкі былі. А цяпер прызнае так, паветраныя шары запускалі з тэрыторыі, але гэта рабілі не беларусы, гэта рабілі літоўцы, якія прыехалі ў Беларусь, тут купілі сігареты і самі запусцілі. Але мы не хочам іх тут затрымліваць, не хочам ім перашкаджаць, бо не наша гэта справа. Бедалагі купілі беларускія сігареты, перакінулі іх праз мяжу, і так зарабляюць, а навошта мы будзем іх тут арыштоўваць і што далей. Я хочу сказаць, што кантрабанда гэта ёсць злачынства і па беларускаму заканадаўству. Таму Лукашенко публічна заяўляе, што не хоча змагацца з злачыннасцю на тэрыторыі Беларусі і ці не кантралюе тэрыторыю Беларусі. То бок, любы варыянт, ён вельмі сумнеўны, калі глядзець тое, як Лукашенко выкручваецца. Але мне падаецца, што тут галоўная праблема. Амерыканцы ў сваіх перамовах з Лукашенко сутыкнуліся з рэальнасцю, сутыкнуліся з тым, што сабой насамрэч уяўляе рэжым Лукашенко, і сутыкнуліся з зусім простым пытанні пра тое, як беларускія ўлады ставяцца да гэтай кантрабанды сігаретаў. Вось цяпер рэальнасць выявілася зусім не такая, можа, як пачатку думалі адміністрацыі Трампа. Пятніца вечар, падаецца, большасць людзей рыхтуецца да выходных, адпачывае, але ўрад прымае пастанову аб тым, што машыны з літоўскай рэгістрацыяй не могуць выехаць з Беларусі праз Польшчу і Латвію. Вельмі імкліва прымаецца гэтая пастанова. Таксама прэс-сакратар МЗС Руслан Варанкоў заяўляе, што не прэм'еру Польшчы і тым больш Літвы вызначаць, калі адновяць сваю працу пункты пропуску праз дзяржаўную мяжу Баброўнікі і Кузніца. Гаворачы пра тое, што, маўляў, Беларусь ужо можа не пагадзіцца на адкрыццё гэтай мяжы, нават калі палякі адкрыюць пункты пропуску. Атрымоўваецца, рэжым як бы свядома прызнаецца да таго, што ён сваім жа грамадзянам ускладняе жыццё. Тут нават я больш жорстка сказаў, з гэтымі аўтобусамі літоўскімі ясна, што это ўзіццё закладнікаў. Гэта звыклая для рэжыму манера палітычная, не толькі да палітычных апанентаў, а і ў такіх нейкіх эканамічна-палітычных пытаннях. Што да адкрыцця мяжы, то сапраўды афіцыйны Мінск прызнаецца, што гэта патрэбна не... палепшэнне беларускім грамадзянам это нам не патрэбна. Мы, беларускія грамадзяны, наадварот, яны пагражаюць заходнім партнёрам, а мы яшчэ кагосьці арыштуем, а мы мяжу закрыем да беларускіх грамадзянам, а мы яшчэ ведзем нейкія законы, проста драпежныя супраць беларусаў. То бок, якая яшчэ сапраўды краіна ў свеце, яна пагражае не суседзям там, а она пагражае нанесці шкоду сваім грамадзянам, і вы, суседзі, глядзіце, калі вы будете з намі не пагаджацца, мы сваіх жа беларусаў будзем яшчэ больш сажаць, забіваць і не ўпускаць за мяжы.
Спадар Валера, вось калі мы кажам пра сённяшнія заявы, таксама прагучала, што смярдзючая, цытата, Еўропа будзе плаціць Беларусі за чыстае паветра. У нас, дарэчы, ёсць... Давайте послухаем это выказванне, вернемся до меркавання. Какого черта мы этих европейцев оздоровляем? Вот то, что у нас в Беларуси, уже 10 миллионов человек не живет. 10 миллионов. Такая территория. Болото, леса. А это что? Кислород. Да. Мы кому это дарим? Этим вонючим, грубо говоря, европейцам, которые нас душат каждый день. И подумал о том, ну, может, не в нашу жизнь, а вот у них, у детей наших, оценить, что такое Беларусь. И платить будут за это нам. За то, что мы это сберегли все. Ну, падавалася б, робіць усё магчымае рэжым, каб выйсці з гэтай санкцыйнай пастцы. Амбасадар у Ватыкане Амбразевіч ладзіць сустрэчы з еўрапейскімі дыпламатамі. Навошта зараз все гэта сапсаваць гэтымі эпітэтамі, гэтымі эмоцыямі? Спадар Валер. Ну, бачыце, прырода рэжыма, яна ж вылазіць там ці у іншым месцы. Якраз вот і цяпер вылезла, і амерыканцы ўбачылі. Это таксама вельмі цікава. Ну, бачыце, ну, вось 5 гадоў фактычна палітыка афіцыйнага Менска адносна Захада была паслядоўнай, была зразумелай, гэта дыпламатычная, ідэалагічная, палітычная вайна з Захадам, мілітарызацыя, увесь час падрыхтоўка да вайны і так далей. І тут раптам з прыходам да ўлады адміністрацыі Трампа пачаліся перамовы, і гэта неяк збіла вось гэтую паслядоўную лінію. І тут Менск пачынае шарахацца. То Терцель заявляе, што мы гатовы да разрядкі напружанасці, Амбразевіч там сапраўды вядзе перамовы, вось і з палякамі нібыта дамовіліся. І тут раптам некія падзеі збіваюць усю гэту надзею на разрядку, паводле якой павінны быць зняты санкцыі. Вось, ну і вось гэта тое, што спрычынілася да сённяшніх рэзкіх заяў Лукашенка і адносна Европы, і адносна амерыканцаў, і адносна літоўцаў, і палякаў. Я бы додал про кислород, я думаю, в ближайшие дни там гумористы, стендаперы всех родов будут с этого стебаться. Мне такое первое, что приходит в голову, можно было подразу где-нибудь в duty-free продавать банки, там, белорусское поветра для смердючих европейцев. Ну, просто банки закрытые, вот, як ведать, есть такое-нибудь поветра мора, тут белорусское поветра, там болотная тина, там, специальной высокой якости, там, але, коли без иронии, то уже, ну, есть лишь бы, где не так шмат Швеция больше за Беларусь дается, разы в полторы-два, а там озеров в 15 разов, в 10 разов больше. Швеция, Финляндия. Я уже не кажу про то, что в Европе какие меры зараз предпринимаются про захование экологии, вось, починаючи от автомобилей, заканчиваючи всем там шкодным, что, с чем можно змагаться. Так что, тем более, что на восход от Беларуси Россия, так сказать, безмежная, где этих лесов и болот там. Так что то, что менавіта вот белорусское поветра в Европу летит чистое, это, ну, только предмет для стёба. Это, безумовно, Лукашенко лишний раз даў магчымасць людзям павесяліцца. Спадар Віталь, сёння таксама 50 дзён, як няма ніякіх звестак ад Міколы Статкевіча, і вядома таксама, што ўсё ж такі ва ўмовах, ну, калі амерыканцы вызвалялі яго, ну, думалі, што чалавек будзе на свабодзе, так ці інакш. Тут бачым, што гэта ўсё ігнаруецца, такія эпітэты сёння гучалі з вуснаў узурпатара. Ці сапраўды рэжым не зацікаўлены ў працягу нейкага дыялогу з ЗША і з еўрапейскім звязам, з краінамі еўразвязу? Ну, ён зацікаўлены, это, в принципе, але ж, як Лукашенко за всю свою гісторыю паказваў, он зацікаўлены такім дыялогу, калі вы нам нешта даёце, а мы вам нічого не даем в адказ. Вось. І то, што ён вызваліў палітвязняў, ну, ці департаваў, вызваліў, ну, тым не менш. Ён, конечно, лічыць, што в адказ амерыканцы нічога не далі.
пару твитов Трампа, звонок Трампа, а в реальности там полузняццё полусанкцыяў з Белавія, якое ніякай карысці не прынесла афіцыйнаму Менску, паколькі Белавія па Еўропе ранейшая не можа летаць. Таму ясна зараз сапраўды, як Валер сказаў, нейкі тупік, яны ўпёрлись перамовы, відавочна, што ёсць несупадзенне таго, што кожны з бакоў лічыць за наступны крок. Но Трамп тройчы пісаў публічна пра вызваленне 1300. Так, і напэўна ён думаў, што ўсё, што называецца, уже на мази, што ўсё Лукашенко. А Лукашенко паказаў свой характар і сваю, ну скажем, прынцыпы сваёй улады, што ён за просто так, за твіты, за прызнанне нават з боку Трампа не збіраецца вызваляць, не збіраецца рабіць то, што на яго думку нясе нейкія страты ў тым ліку і для яго асяроддзя. Ён жа, не ведаю, это блефуе ці не, калі ён кажа, што вот там многие ж люди кажут, что я за НАТО соступаю. Я думаю, это реально силовики кажут. Силовики, якія галоўныя, скажем, бенефіцыары той сітуацыі, якая ўтварылася пасля 2020 года, яны зараз кіруюць краінай, і яны кіруюць краінай ва ўмовах рэпрэсіяў, ва ўмовах падаўлення, і яны, не дай Божа, не хочуць, каб вярталась нейкая лібералізацыя. І Лукашенко, якім бы ни был диктатор, любы диктатор выпіраецца на нейкіх силовиков і номенклатуру і вымушаны улічваць іхнія меркаванні. Наконт силовиков сёння Лукашенко зрабіў нечаканую заяву і адносна ролі Романа Пратасевича у айчыннай выведцы. Давайте послушаем. Протасевич – это сотрудник нашей разведки. Нам надо было его задерживать. А вот вопрос, почему они в Вильнюс летели, там не сели, а развернулись и в Минск прилетели, сели после звонка, что у них на борту там какая-то взрывчатка. Ну, садитесь, вы в Вильнюс летели, помнишь? Над Вильнюсом были, садитесь. Развернулись, прилетели в Минск. Сели в Минске. Я говорю, ну что, проводите операцию. Он же под прикрытием работал этих беглых. Ну, проводите операцию, как следует. Ну, и пришлось нам операцию проводить по его задержанию. Хотя нам не нужно было, чтобы его задерживать. Он приехал в Грецию, его туда вызвали, он доложил разведчикам все, что нас интересовало, получил задание и летел обратно, туда, где работал, через Вильнюс. Нас обвинили в том, что мы задержали оппозиционера. А он не наш оппозиционер. Мы не задерживали оппозиционера. Так хацелася затрымаць, дакладней вярнуць Романа Пратасевича з задання на радзіму, што наткнулася ў выніку Беларусь на беспрэцэдэнтныя санкцыі, на беспрэцэдэнтныя санкцыі ў адносінах Белавіі і так далей. Спадар Валер, тут я асабіста не бачу ні логікі, ні абсалютнай нейкай праўды у гэтым выказванні Александра Лукашэнкі. Ці вы нешта пабачылі, навошта Лукашенко ввогуле пра гэтага Пратасевича сказаў? Ну, гэтая заява лишний раз подтверждает, что Александр Лукашенко – это уже один человек у Беларуси, який за свои слова не отказывает. Потому что тут же одразу узгадали, что он сказал про Пратасевича ранее. Он его называл террористом, он называл его оппозиционером, який хотел некую кровавую бойню учинить тут у Беларуси, что он вельми страшный человек, який шмат нашкодзіў Беларуси. Вот. Ну а теперь высветляется, что да, он разведчик, так. Ну, шукать, я думаю, что тут Лукашенко імкнецца до того, как с некой сенсацыйнай заявой апынуцца ў цэнтры ўвагі. З ім такое часто бывает, калі ён робіць некія сенсацыйныя заявы, на іх звяртаюць увагу, няхай яны выглядаюць не вельмі правдападобна, но, як казаў калісьці Владимир Жириновский, пишите, что хотите, только не молчите. Вот по этой логике и такие заявы гучаць про гэтага Пратасевича, тут про некую логику разважаць даволі цяжка. Я бы тут дадаў, может быть, два аспекта, трошки в іншай, может быть, галіне. Па-першае, мне здаецца, гэта Лукашенко хоча лішні раз паказаць, што за чого ввели санкцыі.
За того, что некого крутого оппозиционера затрымали? Не, это был наш агент. То бок все ваши санкции за некого нашего же агента смеху варты. Давайте адмяняйте их санкции супраць Белаві, паколькі на самой справе і прычыны-то не было. Гэта, безумоўна, такі намёк ёсць. Я толькі так бачу. А другое, ну, уже зараз, конечно, весь интернет абмяркоўвае, але, ну, мне здаецца, так не абвяшчаюць. Ведаеце, па-першае, ну, спецслужбы маюць строгае ва ўсіх краінах, тым больш аўтарытарныя, строгае правіла не выдаваць сваіх агентаў. І гэта нават не можа рабіць і кіраўнік дзяржавы. Мы не ведаем такіх прыкладаў. Его таксама ёсць строгі забарона на гэта. І калі ён так кажа, ну, відавочна, што ён проста хоча такім чынам, ну, неяк раз згуляць па сваіх прычынах Пратасевічам. Вось, але то, што ён агент, ну, все, дарэчы, мы ведаем зараз, што ён знік ввогуле з прасторы, ён пісаў сваю гэту тэлеграм-канал, дзе там зараз даўно ўжо не ён піша. Справа. Да, справа, там, відавочна, ўжо неігодны стыль, і куды ён знік, мы не ведаем. Вось, і пасля таго, як ён знік, Лукашенко можа такое заяўляць, калі, ну, сам Пратасевіч па нейкіх прычынах не мае доступу ні да СМІ, і не падобна, ведаеце, это на кар'еру такога, ну, выдатнага агента. Калі ён вярнуўся, спрабаваў там то, кім ён там працаваў на заводзе, сваршчыкам, то потым, по-моему, барменам. Што б он не спрабаваў, многа не атрымліваў, но гэта все-таки салідныя агенты, ну, неяк яны забяспечваюцца далей структуры, якая іх наняла. А его пожывалі і выплюнулі. Гэта не агент, это чалавек, які в нейкі момант, ну, сапраўды быў прымушаны, відаць, працаваць на спецслужбы, што, напэўна, дастаткова ўжо для ўсіх зразумела. Вось. Але не тое, што ён ад пачатку, так сказаць, быў нейкім там агентам, ясна, што тады бы яго лёс был бы выглядаў трошкі па-іншаму. У нас ёсць заява польскага МЗС, якое адказала на вось гэтае выказванне Лукашэнкі адносна Анджэя Пачобута. Цытую: «Кіраўнік Беларусі Александр Лукашенко аскаржыў у пятніцу Польшчу аб спыненні размоваў наконт вызвалення палітычных вязняў, у тым ліку Анджэя Пачобута, а таксама грамадзянаў Польшчы, якія ўтрымліваюцца на тэрыторыі Беларусі. Нам залежыць на тым, каб Анджэй Пачобут як мага хутчэй выйшаў на свабоду». Такая афіцыйная заява польскага МЗС. Спадар Валер, ці вось гэтыя сённяшнія пасажы Лукашэнкі, ці яны перакрэсліваюць надзею для беларусаў, якія спадзяваліся, што палітвязні выйдуць на волю, што ўсё ж такі будзе пасажырскі рух, нейкае дадатковае злучэнне з Польшчай, ці ўсё ж такі чакаць на нейкія лепшыя навіны? Думаю, что так, гэтыя заявы, можа так, аддаляюць надзею на вызваленне палітвязняў і надзею на, скажем так, спрашчэнне памежнага руху паміж Беларусю і краінамі развязу. Я так разумею, што была заява МЗС беларускага, якое, ну, было вельмі раздражнено тым, што палякі пераносяць адкрыццё мяжы на сярэдзіну лістапада. Вось. Ну, вось, паводле Лукашэнкі была нейкая дамова, і гэтую дамову пачалі выконваць абодва бакі, ну, але вось цяпер Польша, праяўляючы салідарнасць з Літвою, як бы перанесла гэтае адкрыццё на 2 тыдні, і ў выніку з'явілася вось такая жорсткая заява МЗС Беларусі. Ну і потым і сам Лукашенко пракаментаваў тое, што пастаўлена на паузу. Я думаю, што менавіта вось пастаўлена на паузу гэта, ну, галоўная выснова, якая можа быць паводле сённяшняй заявы Лукашэнкі. А я б зрабіў таксама дзве высновы. Стратэгічная і больш тактычная. Стратэгічная, што часам, калі з'яўляюцца такія навіны, людзі пачынаюць думаць пра магчымасць нейкай лібералізацыі, налажвання адносінаў з Захадам. Вот на сённяшні момант, сыходзячы і з палітычнага рэжыму Лукашэнкі, з яго падтрымкі вайны, скажу коротка, это малаверагодна. Рэальная нейкая лібералізацыя, рэальнае палепшэнне з Захадам. З другого боку, больш тактычная, гэта не перашкаджае. Там, ведаеце, нават рускія з украінцамі абменьваюцца палоннымі, пры тым, што ідзе вайна. Так і тут абмен нейкімі
палітвязнямі можа адбыцца, і нейкія людзі могуць быць вызваленыя. Такія дзеянні нельга выключаць, што яны адбудуцца, у тым ліку і нейкае палепшэнне на мяжы, вызвалення, адкрыццё аднаго-двух пераходаў. Але калі бы это не адбылося, не трэба пасля этого кожны раз пачынаць думаць, што вот зараз будзе наступіць нейкая адліга, весна, палітычная лібералізацыя, нармалізацыя адносінаў з Захадам. Для гэтага падстаў няма. Ну і больш за тое, што, я думаю, і Захаду, і амерыканскім, у тым ліку, партнёрам добра вядомая вось гэта сапраўдны твар дыктатуры, сапраўдны твар гэтага рэжыму, як слушна заўважыў спадар Валер Карбалевіч. Дзякуй вялікі за гэтую размову.